Александр Лукашенко прапанаваў вярнуцца ў ССР у савецкі дзяржаўны лад. У панядзелак з'явілася поўнае інтэрв'ю Александра Лукашэнкі расійскаму прапагандысцкаму рэсурсу Russia Today, якое ў яго браў журналіст амерыканскі, які пераехаў у Москву, Рик Санчес. Я голосовал против распада Советского Союза. Может, и нужна была реформа Советского Союза? Нужна была. Дури у нас хватало, как сейчас у вас в Америке. Там было шмат развагаў пра сітуацыю ў свеце, пра магчымую хуткую угоду з прэзідэнтам США Дональдам Трампам, шмат іншых момантаў, але самае цікавае – гэта лукашэнкаўскія развагі пра дэмакратыю. Вы готовы бомбить, ломать, крошить, невзирая ни на какие права человека. Это основа диктатуры. Поэтому все, что вы говорите, и вы правильно сказали, внутри страны, вы говорите о правах человека, о демократии, а реально в стране ничего не меняется. Так может быть у вас диктатура внутри страны? Справа ў тым, што пасля 2020 году, здаецца, Александр Лукашенко страціў усялякую надзею увайсці ў беларускую гісторыю ў якасці станоўчага персанажа. І, здаецца, ён ужо на гэта махнуў рукою і заняўся пытаннямі самавыжывання, самазахавання. Але сітуацыя павярнулася так, што палітычны, міжнародны, геапалітычны тренд стаў працаваць на ягоную карысць. Справа ў тым, што апошнімі гадамі, нават дзесяцігоддзямі, колькасць дэмакратычных рэжымаў у свеце зменшылася, а дыктатарскіх павялічылася. І Лукашенко вырашыў, што прыйшоў яго час, тым больш, што сусветны парадак у свеце, які існаваў дасюль, разбураецца, і таму можа стацца так, што ён акажацца, умоўна кажучы, на правільным баку гісторыі. І ён перастаў саромецца, ён перастаў імітаваць заходнюю мадэль дэмакратыі і сказаў, што у нас, я об этом давно говорил, демократии вам придется учиться. И у нас во 100 крат этой демократии больше, чем у вас. Реальной демократии, реальных прав человека. О каких правах человека вы можете рассуждать, если вы убиваете людей? Маўляў, тое, што павінна ў свеце быць шматпартыйнасць, плюралізм, гэта ўсё, як ён кажа, заходняя брахня. Насамрэч, самы лепшы дзяржаўны лад быў у савецкі час, калі існавала кіроўная роля камуністычнай партыі, і таму Лукашенко прапануе нешта вярнуць з таго часу. Пакуль не зразумела што. Ва всякім разе ён кажа пра неабходнасць рэформы дзяржаўнага кіравання. Забегая вперед, скажу, что нам надо серьезно подумать над управлением страной, может даже провести реформу управления государством, используя опыт старого. Можна меркаваць, што ён хоча пазбавіцца ад выбараў прэзідэнта. Але не толькі, калі ён узгадвае пра камуністычную партыю, то гаворка ідзе пра некую структуру, некі інстытут, які б захаваў лукашэнкаўскую спадчыну пасля таго, як сам Лукашенко сыдзе. І тут, магчыма, на яго паўплывала і устойлівасць палітычнай сістэмы ў Іране пасля забойства кіраўніцтва краіны. Тут па-іншаму выглядае і ягоны візіт у Паўночную Карею, дзе ён захапляўся дысцыплінаваным народам карейскім. І ў гэтым інтэрв'ю Санчесу ён добра выказваўся пра Кім Чен Іра. Во всякім разе, ён шукае некую мадэль, некую цэментуючую сілу, якая б магла захаваць ягоную палітычную спадчыну. 26 красавіка, 40 гадоў з дня Чарнобыльскай катастрофы, адной з самых страшных тэхнагенных катастроф у гісторыі чалавецтва. Беларусь найбольш пацярпела ад гэтай аварыі.
Шмат пісалі, шмат казалі пра тое, што беларускае грамадства атрымала вялізную чарнобыльскую траўму, і можна казаць, што беларускі народ, беларускае грамадства – это чарнобыльская нацыя. І гэта вельмі моцна паўплывала на шмат якія працэсы ў Беларусі. Шмат разважалі пра тое, што вялікая колькасць чарнобыльцаў у Беларусі, то бок сацыяльна неабароненых людзей, стала фактарам, які ўплываў на стварэнне беларускай сацыяльнай мадэлі, то бок патэрналісцкай мадэлі, у якой дзяржава – гэта такая некая падтрымка і апора грамадзян, у якіх няма ўласных рэсурсаў, існаваць самастойна. Можна сказаць, што на тэме Чарнобыля падняўся і Беларускі народны фронт, галоўная апазіцыйная сіла рубежа 80-х, 90-х гадоў мінулага века. І таму можна было разлічваць на тое, што у Беларусі не можа быць атамнай станцыі, у Беларусі не можа быць ядзернай зброі. І той палітык, які прапануе гэтую ідэю, гэта палітычны самазагубца. Тым не менш, гэта мы маем. Беларусь мае ўжо 2 энергаблока атамнай станцыі, абмяркоўваецца пытанне пра будаўніцтва 3-го энергаблока, аб'яўлена аб размяшчэнні ў Беларусі ядзернай зброі. І Лукашенко рэгулярна ездзячы ў чарнобыльскую зону і разважае пра тое, што варта зварочваць чарнобыльскія праграмы, што адсяленне насельніцтва з забруджаных зон гэта была памылка, не трэба было гэтага рабіць. І гэта ўспрымаецца ўжо ў Беларусі амаль як нормально. Вещь, которую я всегда подчеркиваю, это то, что мы, не буду говорить, победили Чернобыль, но мы по мордасам ему надавали сильно. Можна згадаць, што ў Беларусі так і не з'явілася моцнага экалагічнага руху. Напрыклад, не з'явілася моцнай партыі зялёных. Гэта цікава, таму што да 20-го года у Беларусі былі такія заўважныя партыі, якія там кіраваліся ідэалогіяй нацыяналістычнай, ліберальнай, сацыялістычнай, сацыял-дэмакратычных партый шмат, камуністычная ідэалогія, камуністычныя партыі аж 2 было, хрысціянскія дэмакраты, а вось зялёных неяк было ў такім маргінальным стане гэты рух, гэтыя партыі. То бок можна сказаць, што вось гэты постчарнобыльскі сіндром, ён існаваў першыя 25-30 гадоў пасля самой аварыі, а потым паціху расцярушыўся. Чаму? Тут шмат прычын, можна сказаць, што тут вельмі моцна ўплывала дзяржаўная прапаганда, вельмі моцна ўплывала тое, што з'явіліся новыя праблемы, новыя траўмы, новыя небяспекі, якія выціснулі з грамадскай свядомасці вось гэты чарнобыльскі сіндром, чарнобыльскую траўму. І таму, калі мы кажам пра тое, што Беларусь траўмавана вайной, Другой сусветнай вайной, і беларускі народны слоган «Абы не было вайны», маем сёння сітуацыю кансэнсуса ў Беларусі па пытанню удзелу Беларусі ў вайне Расіі супраць Украіны, то вось па чарнобыльскаму пытанню, па пытанню атамнай энергетыкі, па пытанню атамнай зброі такога кансэнсусу няма. Можна сказаць, што пасля 20-го года, траўма 20-го года стала выціскаць чарнобыльскую траўму. І гэта той факт, з якім сёння Беларусь сустракае 40-ю гадавіну гэтай тэхнагеннай катастрофы.